Малочна-таварная ферма «Лаўрынавічы» адкрытага акцыянернага таварыства «Крошын» была пабудавана, можна сказаць, у рэкордныя тэрміны. Усяго год таму на гэтым месцы было чыстае поле. Зараз самая сучасная і буйная малочна-таварная ферма ў Баранавіцкім раёне. Комплекс рассчитан на 1100 коров замкнутого цикла. Замкнутый цикл – это когда телочка от рождения и дальнейшей молокодачи ее, будет происходить здесь, на комплексе. То бишь только вывозиться будут бычки. Здесь есть цех раздоя, молочный блок, сараи для содержания дойных коров, содержание телочек от 0 до 3, с 3 до 6 и 6-18 на осеменение. И цех воспроизводства создан полностью. При строительстве фермы мы постарались учесть все новшества, которые есть. Установили поилки с подогревом, механизированное у нас кормление. Коровки оснащены шагомерами, на сегодняшний день самыми лучшими, потому что мы можем видеть все вплоть от охоты до заболевания маститом. Выдаткі на будаўніцтва новай буйной малочна-таварнай фермы склалі каля 13 мільёнаў рублёў. Каля 4 з іх уласныя сродкі гаспадаркі «Крошын». Астатнія – крэдыт банка развіцця. Пакуль што ферма запоўнена толькі на 20%. Але штодзень з іншых ферм гаспадаркі сюды прывозяць да 20 высокапрадукцыйных кароў. Мощность комплекса 7700. Планируемый удой в течение 2 лет 7000 килограмм от коровы. На сегодняшний день мы доим 17,2 на коровку. Каждый день мы пополняем комплекс, увеличиваем поголовье, планируем в течение 2 лет уже полностью заполнить. У даільнай зале з дапамогай сучаснага галандскага абсталявання могуць адначасова даіцца 40 кароў. Кіраванне працэсам ажыццяўляецца з дапамогай камп'ютара. Удзел чалавека зведзены да мінімуму. Оборудование новое, хорошее, автоматизировано все делается, позволяет массажировать коровье вымя, не носить аппараты, сами отключаются. Стало проще и легче. Зараз у Лаўрынавічах надойваюць каля 4,5 тонн малака ў дзень. А паколькі дойны статак хутка павялічваецца, растуць і лічбы. Дарэчы, усяго праз месяц ад пачатку свайго існавання ферма перайшла на трохразовае даенне. А калі пагалоўе дасягне 1100 кароў, плануецца, што даільны зал будзе задзейнічаны бесперапынна. Алена Ракоць, Евгений Мороз, Юрый Титов, тэлерадыёкампанія «Брэст».